Абяцанне заваліць персідскую затоку беларускімі трактарамі і бульбаю, прапановы прадужу айчыннай медыцыны і геапалітычныя парады. З гэткай павесткаю прайшла сустрэча дэлегацыі арабскага парламенту з Лукашэнкам у Мінску. Пра што яшчэ вялося ў Палацы Незалежнасці, раскажам у скароце. Афіцыйную падставою для візіту сталася падпісанне мемарандуму пра супрацу паміж нацыянальным сходам Беларусі і арабскім парламентам, заканадаўчым органам Лігі арабскіх дзяржаваў. У склад дэлегацыі на чале з Мухаммедам Ахмедам Аль-Ямахі увайшлі прадстаўнікі Егіпту, Лівіі і Іорданіі. Пасля пратакольных усмешак Лукашенко хутка перайшоў да звыклай прэзентацыі беларускіх тавараў. Беларусь – это мощная машиностроительная страна, несмотря на свои размеры, с развитым сельским хозяйством, медициной, образованием, фармакологическим производством и другими направлениями. Но если нужно глубже вам погрузиться в возможности Беларуси, мы с удовольствием вам покажем и расскажем. Не абышлося і без маштабных парадаў. Лукашенко прапанаваў арабскім краінам зрабіць высновы з канфлікту паміж ЗША і Іранам, менш арыентавацца на багатыя сусветныя дзяржавы і перакіроўваць рэсурсы на роўнавялікія краіны, напрыклад, як Беларусь. Историк Евген Красулин в нашей студии. Добрый вечер, господа Евген. На початок хотели попросить вас патлумачыць нашим гледачам увогуле, что это за парламент арабских краінаў, чым ён займаецца, наколькі ён уплывовы увогуле ў гэтым рэгіёне. Ну, ідэя гэтага парламенту ўжо колькі 20 гадкоў злішкам. У 2005-м перайшлі да практычнага ажыццяўлення гэтай ідэі. Ён фармуецца з чальцоў парламентаў краінаў, якія ўваходзяць у арабскую лігу, лігу арабскіх дзяржаў. Это 22 краіны, кожная дэлегуе 4 чалавекі, не абірае. Гэта людзі са складу ўжо нацыянальнага парламенту, прызначаюцца туды, то бок выбараў няма у гэты парламент у адрозненні ад еўрапейскага. І фактычна вось 4 на 22, 88, калі я арыфметыку памятаю, вось гэтыя 88 чалавек, уласна кажучы, займаюцца чым? Асноўная іх роля, нягледзячы на тое, што ў літаратуры можна сустрэць, што гэта там заканадаўчы орган, не, нічога блізка няма, ніякіх інструментаў, скажем, імплементацыі рашэнняў, якія яны прымаюць, няма, то бок яны не могуць ажыццявіць тое, што яны вырашаць. Яны выпрацоўваюць у асноўным рэкамендацыі. Вось гэта як у піратах Карыбскага мора, гэта самы кодекс пірацкі. Гэта не правілы, гэта рэкамендацыі. Вось тут тое ж самае. Фактычна гэта такі дыпламатычны орган, які ні да чаго не абавязвае. Вось яны ездзяць. У асноўным яны ўсё ж такі займаюцца выпрацоўкай нейкіх унутраных рэзалюцыяў, зноўку рэкамендацыяў, нейкіх выказванняў там ці агульнай пазіцыі, што вельмі рэдка бывае у такім бурлівым свеце Блізкага ўсходу. І калі казаць пра знешнюю палітыку, там ужо за межамі арабскіх дзяржаў, гэта ў асноўным вось такія паездкі, візіты, падпісанне мемарандумаў зноўку, за якімі нічога не стаіць практычнага, бо зноўку не могуць яны гэтага вырашыць. Тое, што ляжыць у практычнай плоскасці, гэта ўсё на кожнай канкрэтнай дзяржаве, якая ўваходзіць у Лігу арабскіх дзяржаў, і, адпаведна, дэлегуе сваіх людзей у арабскі парламент. Гэта такая больш іміджавая паездка на карысць як бы менскага рэжыму, што да нас. Так, дэманстрацыйная такая вось, што мы паважаем Александра Егорыча, вось падпісваем з ім штосьці. Ён там кажа, падаецца, ён казаў пра практычную плоскасць. Там загорнута это было у фармулёўцы ягонай. Практычнае вымярэнне ў супрацы з Беларусю. Вось, ну супер. Гэта таксама трэба ўжо складаць, уласна кажучы, лексікон такіх выразаў, за якімі нічога не стаіць, вучыць за тое. Вось, так што гэта выключна такая дыпламатычная з'ява, якая дапамагае Лукашэнкі трымаць, скажем так, свой імідж як чалавека запатрабаванага на міжнароднай арэне. Спадар Евгений, все ж мы цудоўна ведаем Лукашэнку як чалавека, якому он, канешне, любіць пагаварыць, але без грошай вялікае натхнення ў яго гаварыць як бы няма. Мы таму сёння задаемся такім пытаннем з дапамогай нашых гледачоў, ім паабяцалі, што адрасуем гэтае ж пытанне вам.
чым арабскі свет можа быць цікавы Беларусі, тому што калі мы гаворым, ну, мемарандумы, дэкларацыі, ну, все-таки гэта не тое. Ёсць некалькі варыянтаў адказу, там шмат грошай, все-таки спадзяецца Лукашенко штосьці дзесьці. Там шмат нафты, напрыклад, правда, куды ее цягнуць. Там ёсць яшчэ варыянт, там шмат дэмакратыі. Ну, і ёсць варыянт, што ён не цікавы, і некаторыя нас гледачы папраўляюць, што Беларусі сапраўды не цікавы арабскі свет, ён цікавы персанальна Лукашэнку. Магчыма, маецца на ўвазе вось гэтай схемы, дзе можна схаваць грошы, дзе адмыць грошы, на вашу думку. А сапраўднай версіі тут, я так разумею, няма. Ну, Расія гэта ледакол, уласна кажучы, вось усіх гэтых дыпламатычных прарываў лукашэнкаўскай дыпламатыі, у тым ліку і на Блізкім Усходзе. Бо Расія, ну, яна, скажем так, здаўна ўжо спрабуе выбудаваць адносіны з краінамі Затокі, і з арабскімі краінамі, і з Лігай арабскіх дзяржаў. І, падаецца, нават атрымліваецца. І вось, дарэчы, тут вось, мы можам сколькі заўгодна там гадаць, што Лукашенка, якія інтарэсы там, ці каровак туды прадаваць, ці наадварот, адтуль рыбку весці, ці хутчэй за ўсё, вось, калі паглядзець на інвестыцыі, вось інвестыцыі даволі значныя ў некаторыя арабскія краіны з Беларусі, адкуль узяліся. Ну, можна вось гіпотэзу вылучыць, што гэта, ну, тое, як у нас кажуць, сямейныя грошы. Вось што там банкаўская сістэма, яна лагодная да такіх рэжымаў, як лукашысцкі, і гэты рэжым можа там прыхаваць свае грошыкі, там рассаваць па розных інвестыцыйных шчылінках. Вось і потым шукайце, панове. Вось гэта. Но ў рэчаіснасці, канешне, як я ўжо казаў, Расія. У першую чаргу гэта Расія, якая з вялікай сімпатыяй ставіцца да арабскіх дзяржаў. Арабскія дзяржавы, ну, адказваюцца ўзаемнасцю часткова. Вось зноўку, калі паглядзець гісторыю фінансавых адносінаў, інвестыцыяў паміж Расіяй і той жа Саудаўскай Аравіяй, там можна пабачыць, абяцанне былі, колькі там, 12 год таму, ну, злішкам 12, вялікія пляны інвестыцый. Высветлілася, што не, штосьці Саудаўская Аравія не разбеглася інвеставаць у Расію. І тут таксама такая ж сітуацыя, як і з Беларусій падобна. Арабскія краіны, калі грошы выдзяляюць на тую ж Расію, яны імкнуцца іх выдзеліць сумесным прадпрыемствам на сваёй тэрыторыі. Не аддаваць вось у гэтую расійскую бездань, а каб гэтыя грошыкі былі ў іх. Вось, можа, з Беларусі тое ж самае. Ці азначае гэта, што, па сутнасці, дэлегацыя прыехала паразмаўляць з расійскім крамлёўскім васалам, і, адпаведна, пытанне тады, чаму б Крамлю наўпрост не гаварыць, все-таки, ну, прасцей самім дамовіцца, без пасярэднікаў. Не, чакайце, васалу таксама патрэбен прамоушн. Пра што б мы з вамі тут сядзелі і размаўлялі? І на што б глядзелі нашы гледачы? Вось тут прыгожая карцінка. Сядзіць Лукашенко, сядзяць шэйхі, аўтарытэтныя паважаныя людзі, і ён у такой невялікай кампаніі, але вельмі пажонтнай. І вось гэта тая цудоўная карцінка, якая, уласна кажучы, прадаецца. Вось у тым ліку нам. Мы глядзім на яе, мы прыходзім абмяркоўваць, а што там стаіць за гэтым усім? А стаіць там вельмі мала чаго. Стаіць вось менавіта гэтая карцінка. Стаіць спроба рэжыма паказаць, як ён зноўку запатрабаваны на міжнароднай арэне. Паказаць, як ён вучыць шэйхаў, з якімі краінамі мець справу, з багатымі гэтымі ўсімі там усялякімі еўрапейскімі звязамі, Вялікай Брытаніі неданоша будзе прыгадана, Злучаныя Штаты, не дай Бог. Вось трэба інвеставаць у будучыню. І цікава наконт будучыні, вось, дарэчы, зноўку, калі сочыш за гэтымі ўсімі стасункамі, там, мемарандумамі, тэмамі гэтых мемарандумаў з блізкаўсходнімі краінамі. У тым ліку, вось, у Аман запусцілі просты рэйс з Менску, самалётны. Безвізавы рэжым. Безвізавы рэжым дзеля таго, каб медычны турызм развіваўся. Слухайце, ну, вы паглядзіце, што адбываецца з медыцынай у Беларусі. Перш за ўсё з адукацыяй медычнай. Вось, падаецца... Акурат у нас сюжэт быў. Вось, гэтая кампанія... Скасавалі платнае аддзяленне. Гэта катастрофа для будучыні. І не істотна, што там для шэйхаў будзе, яны знойдуць сваю медыцыну. Для нас гэта катастрофа. Вось, і, адпаведна, пад гэтыя кадры паказваюць, не паказваюць дакладней, што адбываецца ў нас, што нас чакае, нават пасля змены рэжыму. Вось гэта, канешне, куды больш істотная для нас тэма, і такая жыватрапешчушчая.
чым візіт вось гэтай дэлегацыі з вельмі шаноўнай арганізацыі парламент арабскіх краін. Давайте яшчэ паслухаем меркаванне эканаміста Алеся Чайчыца на гэты конт і вернемся да размовы. Беларусі, у прынцыпе, не асабліва ёсць што прапанаваць ім. Беларуская эканоміка дастаткова маленькая, Беларусь не можа быць інвестарам туды. У Беларусі няма тавараў, якія ім былі так ужо патрэбныя і якія яны не маглі больш выгадна і больш якасна набыць дзесьці яшчэ. Таму, хутчэй за ўсё, тут некія такія яго прымаюць як дарагога госця, таму што ён прывёз грошы, і гэтыя грошы ягоныя. Ну, гэта тое, што выглядае як бы з паведамленняў СМІ, тое, што там афіцыйна не пацверджана, і гэта на ўзроўні такіх версій і спекуляцый, але гэта рэалістычны варыянт. Называць гэта адмытыя ці не адмытыя грошы, там, я не бяруся судзіць, але што гэта могуць быць грошы, якія насамрэч з'яўляюцца беларускімі, і просто будучы прыпаркаваныя там у гэтых юрысдыкцыях, просто такім чынам вяртаюцца назад. Гэта цалкам рэалістычна. Такая схема, яна часта практыкавалася там і з Кіпрам, і з Нідэрляндамі, калі казаць пра там іншыя постсавецкія краіны, што сапраўды вось некая пэўная бяспечная юрысдыкцыя, дзе бяспечна трымаць грошы і потым укладаць іх там адпаведна кудысьці яшчэ. Ну і ў працяг меркавання Алеся Чайчыца, чым Беларусь можа быць цікава арабскаму свету, тому што тут, прынамсі, варыянтаў тэарэтычна навалам. Гэта, як і сам Лукашенко падкідвае, тут і медыцына згадана ўжо, і гэтыя трактары. Таксама можна згадаць гісторыю пра тое, як Лукашенко раздаваў землі пад паляўнічыя угоддзі, а ўлічваючы яшчэ, што з вадой у свеце сітуацыя, асабліва ў тым рэгіёне, ўсё горш і горш, а тут такія адкрытыя абдымкі і для узбекаў, і для пакістанцаў, чаму піша і не для арабаў, і так далей. Шмат варыянтаў. І ўсё-такі, ваша думка, чым сама Беларусь можа быць цікавая? Таму што, я выбачаюся, таму што мне ўсё-такі здаецца, адмываць грошы на 22 дзяржаўныя краіны, ну, хіба што Лукашенко все-таки не накраў такія аб'ёмы, каб зацікавіць усіх. Можа быць, но тут зноўку я супраць таго, каб уяўляць гэтыя краіны, хоць 22, хоць Аман, хоць Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, як такую чорную дзірку сусветнай банкаўскай сістэмы. Яны, уласна кажучы, жывуць па правілах. Яны жывуць у свеце. Аб'яднаныя Арабскія Эміраты даволі моцна скарацілі сваю супрацу з расійскімі бізнесамі за апошні год. Праз тое, што, уласна кажучы, яны выклікалі пільную ўвагу з боку міжнародных вось гэтых інстытутаў і інстытуцыяў, арганізацыяў, не толькі міжнародных, нацыянальных некаторых моцных арганізацыяў таксама. І яны не хочуць проста мець канфлікт з гэтымі інстытуцыямі, арганізацыямі, краінамі. Таму нельга казаць, што ўжо Лукашенко прыехаў там адмываць свае грошы, зноўку хаваць, што не выключае зусім гэтую версію. Мы ўжо з вамі закраналі гэтую гіпотэзу. Ну, гэта, прынамсі, адна з... І што яшчэ? Вось яшчэ, я ўжо казаў, Расія. Расія просіць, каб давайце вы майго вось тут хлопчыка, таксама запрасіце, ён на Зэдлікстане верш к вам прачытае, усё будзе цудоўна, у лепшым выглядзе, вось толькі вы яго прывучайце, калі ласка. У астатнім, што тычыцца вось вады, зноўку закранаем будучыню, як і медыцыну. Ніхто не бачыў гэтую самую праекцік захоўвання адкідаў ядравых. Вось пачытайце гэты праекцік, лепш спецыялістам. Сергей Бессараб. Вельмі паверхнасна, хоць ён цудоўна ён зачапіў гэтую тэму. І, уласна кажучы, гэтая тэма паказвае, што пройдзе пэўны час, і ніякай вады ў Беларусі не будзе. Гэта будзе чыстая атрута. Вось атручаная гэтымі самымі радыенуклідамі, якія ўсё роўна праз гэтыя ўсе пабудовы прасачыцца ў глебу, і не толькі будуць беларускія рэкі атручаны. І тут вельмі сур'ёзна. Гэта зноўку, гэта не прыезд дэлегацыі арабскай у Беларусь. Гэта пытанне бяспекі будучай Беларусі і суседніх краін таксама. Так што тут вось зноўку пад гэтымі тэмамі можна схаваць вось такія праблемы. І прычым праблемаў такіх вось проста да халеры. І тое, што вось прыязджаюць і там адразу бежыш па спісе гэтых тэмаў,
адукацыя, здароўе, турызм, наконт трактароў у персідскай затоцы, там катараў гэта корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі хопіць, каб запрудзіць гэтую самую затоку. Там не патрэбныя беларускія трактары, ўсё ж таки там высокая канкурэнцыя, сродкаў у іх ёсць на лепшыя механізмы. Вось, так што, ну, застаецца толькі карцінка палітычная, якую можна прадаць. Ну і, канечне, як, скажем так, фон, гэта размова пра інвестыцыі, практычную плоскасць, продаж там, не ведаю, малака, мяса. Зброя можа быць? Зброя можа быць? Ну, за грошы, якія маюць арабскія краіны, можна набыць што-небудзь лепей. Ну, Лібія, мы ведаем, там асобнае пытанне, гэта Хафтар і ягоная армія, якая даўно мае дапамогу з боку Беларусі. Падаецца, адзін прадстаўнік Лібіі ёсць у гэтай дэлегацыі. Вось, ну там, правда, зноўку, там краіна ўсё ж такі падзелена, хоць грамадзянская вайна суцішылася, но краіна падзелена. І такім чынам, вось, ну, фактычна нават па зброі, вось як паказвае практыка украінскай вайны, Беларусь адстае. Тое, што яна можа прапанаваць, гэта не тое, што цяпер можа зацікавіць. Спадар Евген, напэўна, яшчэ одно невялікае пытанне. Ці гатовыя нейкія з гэтых краінаў, на ваш погляд, у будучым прытуліць сям'ю Александра Лукашэнкі і самога Лукашэнку, ну, на выпадак, калі яму давядзецца ўсё ж такі з'язджаць з Беларусі? Ну, я не думаю, што гэтыя краіны ў гэтым так моцна зацікаўленыя. Ці, скажам, тыя краіны, якія пагадзяцца, што ў гэтым будзе зацікаўлены сам Лукашенко, калі Сомалі яму прапануе прытулак, ну, не ведаю. Можа, канечне, ён будзе спадзявацца, што там згубіцца дзе-небудзь вось за гэтым усім шумам, які ў Сомалі адбываецца, што яго там не знойдуць. Ну, хутчэй за ўсё знойдуць. Усё ж такі шарык круглы. І цяпер гэта ўсё ж такі не сярэдзіна 20-го стагоддзя, калі там нацысты беглі у Лацінскую Амерыку, і там іх трудна было знайсці, ці зноўку ў Падмаскоўе навошта ў Лацінскую Амерыку. Там яшчэ цяжэй знайсці. Ось такіх опцыяў, я страшуся, не прапануе свет для хлопцаў кшталту Александра Горыча. Ну, Ростов, здаецца, пакуль што не закрывае свае дзверы. Яго яшчэ не бамбілі расійскія гэтыя самыя сродкі супрацьпаветранай абароны. Уважліва сочым. Уважліва. Пытанне заканчэння самой вайны.